Нядзеля выходны, але насычаны выбарчымі навінамі дзень. Пра тое, хто з кандыдатаў не адпачывае, а сустракаецца з людзьмі, ды пра іншыя падзеі распавядзем па-беларуску і без цэнзуры. З Ціханаўскай і без яе ўдзелу пікеты кандыдаткі збіраюць рэкордную колькасць удзельнікаў. Мы все собрались здесь за перемены. Родныя і блізкія палітвязняў распачалі галадоўку ля СІЗА. Туда можно приезжать и не отсиживать карантин, не проходить тест на коронавирус ни здесь, ни там. Якія краіны чакаюць беларускіх турыстаў, а хто нам не рады? Мы каждый год ездили, но в этом году не будем рисковать. Агітацыйныя пікеты Святланы Ціханаўскай па-ранейшаму збіраюць тысячы людзей. І ўсё больш з іх прыходзяць з гістарычную, сапраўдную беларускай сімволікай, з бел-чырвона-белымі сцягамі. У гэтыя хвіліны пікет адбываецца ў другім паводле велічыні горадзе Беларусі у Гомлі. Удзень жа кандыдатка наведала меншыя гарады. Што хвалюе жыхароў гэтых паселішчаў, распавядзе Александр Папко. Лёбін, горад металургаў! Вітаю вас, даражэнькія! Некалькі тысячаў чалавек пад нацыянальнымі ды дзяржаўнымі сцягамі. 70-тысячны Жлобін стаў 9-м горадам, які Святлана Ціханаўская наведала за тыдзень. Я рада видеть такое большое количество глаз, которые смотрят на меня. Я смотрю на вас. И мы все собрались здесь за перемены. Выпусціць асуджаных паводле эканамічных артыкулаў і палітвязняў, а таксама прызначыць новыя прэзідэнцкія выбары. Такія першыя крокі абяцае зрабіць Святлана Ціханаўская, калі прыйдзе да ўлады. А якіх пераменаў жадаюць жыхары прамысловага гораду? 26 гадоў я не бачыў прасветаў. Ні для беларускасці, ні для развіцця эканомікі. Все лежит в руинах. Вот даже взять наш Жлобин. Металлургический завод еле дышит. Ремзавод закрыли. Меховая фабрика стоит. Хотелось бы справедливости, права голоса, достойных зарплат, достойных пенсий людям. Няма працы, мужчыны вымушаныя выязджаць на падпрацоўкі за мяжу, а моладзь пераязджаць у вялікія гарады. Падобныя праблемы на пікеце агучылі жыхары Быхова. Вообще нет развития нигде. И уже 26 лет. И вот скажите, вот смотрите, у многих есть дети, да, у меня тоже есть 2 детей. Моему сыну 20 лет, и поверьте, ему не интересно слушать про хряковых свиноматок. На пикет команды Тихановской у 17-тысячном Быхове пришли 300 человек. Лучше жизни хотим, чтобы заработные платы были, чтобы лучше жили, возможность была как-то детей растить, чтобы можно было путешествовать. Нищенские зарплаты работать. Я работаю педагогом и получаю $200. Это такое. 26 лет мы живем при одной власти и хочется чего-то другого. Чего пока мы сами не знаем. Может будет хуже, хотя уже хуже может и некуда. Но тем не менее. И хочется спросить, а где же сама Светлана? Пикет проводили доверенные особы Светланы Тихановской. Тихановская не может объехать все города. Их около 200 в нашей стране. Она и так объезжает по 3 встречи в день. Мы видим, как она устает. Это не так все просто, это сложно. Поэтому работают доверенные лица. И мы хотим тоже объехать практически все районные центры Могилевской области. Партреты палітвязняў, песні Цоя і нацыянальныя сцягі. Каля 300 чалавек прыйшлі на пікет у 18-тысячных Пружанах. Святлана Тихановская, Вероніка Цапкала і Марыя Калеснікава тым часам наведалі 65-тысячную Рэчыцу, центр беларускай нафтаздабычы. Мы хотели, чтобы он ответил за все то, что он совершил в стране. За тех, которые сегодня находятся в тюрьме. За тех, которые уже, как говорят, были убиты. За ту кровь, которая на его руках. Каб были в Украине перемены, каб были якісь змены, каб краіна развивалася далей, каб люди жили и радовались жыццю в этой краине.
Все, что потребно человеку. Як зрабіць так, каб памкненнем да пераменаў не перашкодзілі выбарчыя фальсіфікацыі? Трэба ўжо напярэдадні падчас папярэдняга датэрміновага галасавання і ў дзень выбараў прыходзіць на ўчасткі перад закрыццём, за гадзіну перад закрыццём, стаяць на гэтых месцах і чакаць, пакуль не скончыцца падлік галасоў. Чакаць тых, хто будзе там падлічваць на гэтых участках гэтыя галасы, каб ім было і сорамна, і трохі трывожна. Галасаваць толькі ў асноўны дзень і адпраўляць на платформу «Голас» фатаграфіі запоўненага бюлетэню. Такі рэцэпт супраць фальсіфікацыю прапановае на мітынгах каманда Святланы Ціханаўскай. Александр Попко, Белсад. Пераслед удзельнікаў акцыяў не застрашвае, а мабілізуе. Сем'і зняволеных пікетуюць ізалятары, патрабуючы вызвалення асобаў, якім не месца за кратамі. Родныя палітвязні з метра Фурманова пачалі галадоўку каля СІЗА нумар 1 у Менску. Пра гэта ды пра тое, як з вязніцы дзеткі сустракаюць свайго тату, Юлія Цяльпук. Александр Кушынаў, бацька ў шматдзетнай сям'і і роварыст, які 15 ліпеня вез у ЦВК скаргу на нерэгістрацыю вылучэнца Бабарыкі. Неўзабаве маці ўбачыла здымкі, як сына з роварам пакуюць у аўтазак. Ну, я говорю, неприятный момент, да, но шока не было. Потому что я была уверена, что Сашу отпустят 4 детей. А вот когда шок, когда дали 10 суток, вот это шок был. Сотні далі і другому сыну Віктару. Падчас адбывання браты заўважылі, дзе сядзіць прынамсі адзін палітычны, умовы ўтрымання пагаршаюць, каб сутыкнуць з іншымі вязнямі. Але безвынікова, кажа Александр, якога ўвечары сустрэлі з Ічуна Акрэсціна. Яны разумелі, што гэта адміністрацыя, яны калацілі, яны званілі, казалі, што перакіньце мяне ў іншую хату, але не было такого, каб нешта з намі адбывалася. Шмат асобаў, арыштаваных падчас сёлетняй кампаніі, прайшлі праскатаванні. Абмежаванне ў пітной вадзе, магчымасці памыцца і выспацца, выцягванне мяккай падстилкі з матрацаў. Я здесь находился совершенно незаконно. Это на 100%, я говорю, потому что мне не пришла даже копия постановления о решении суда. Остальные все спали нормально на матрасах и всем выдавали белье, только нам не выдавали. Нязгодная з такім раскладам, сям'я палітвязня з метра Фурманова прыехала з горадні і распачала галадоўку пад стенамі СІЗА нумар 1 у Менску. Приезжали целых 2 месяца сюда, каждую неделю мы приезжали и решили вот на такую крайнюю меру, потому что уже больше нет сил ждать. Его просто взяли со стула, он сидел на стуле и собирал подписи. 26 траўня маладзёна схапілі, запіхнулі ў бус, збілі, што давялося зашываць вуха, і пакінулі ў ізалятары. Абвінавачанне шматкроць перакваліфікоўвалі. Пра намер галадаць кабеты паведамілі ува ўсе датычныя дзяржорганы. Сидит Дима здесь, прямо где-то здесь за стеной. Будем сидеть голодать здесь. У нас бессрочная голодовка. Воду пить мы будем. Не сухая будет голодовка. На ночь мы взяли теплые вещи. Грамадскія актывісты будуць падтрымліваць пікетоўніц Наваладарскага. Прыклад салідарнасці паказвае таксама Менчук Руслан, якога затрымлівалі 14 ліпеня на 2 сотняў. Я не знаю конкретной даты выхода этих людей, когда их освободят. Но я часто, когда мне позволяет время после работы, приходить сюда, чтобы кого-то встретить. Гэтак і камера Белсату намагаецца наведваць суды і сустракаць пасля адбывання прысудаў, прынамсі частку асобаў, якія трапілі за краты праз мірнае жаданне пераменаў. Толькі ад 14 до 20 ліпеня праваабаронцы налічылі 1140 выпадкаў адвольных затрыманняў, хоць за кратамі з іх аказаліся не ўсе. Юлія Цяльпук, Белсад. Рэлігійныя цырымоніі кананізацыі падляшскіх пакутнікаў адбыліся ў вёсках Заляшаны, Бранск, Шпакі, Дызані, што ў Польшчы на Падляшшы. Урачыстасці распачаліся пазаўчора на свята іконы Заляшанскай Божай Маці і працягваліся 3 дні. Падляшскіх пакутнікаў, закатаваных аддзелам польскага ўзброенага падполля пад кіраваннем капітана Рамуальда Райса на мянушку Буры кананізавала польская аўтакефальная праваслаўная царква. Працэс далучэння да ліку святых працягваецца з кастрычніка мінулага года. У 1946 годзе жаўнеры атраду Бурага за некалькі дзён расстралялі, закатавалі ці спалілі ў падляшскіх вёсках 79 цывільных жыхароў праваслаўнага веравызнання. У 2005 годзе Інстытут нацыянальнай памяці прызнаў
дзеянні ворага злачынствам з прыкметамі генацыду. Пра першы дыягназаваны выпадак каронавіруса заявіла Паўночная Карэя. Паводле ўладаў інфекцыю выявілі ў чалавека, які вярнуўся на радзіму з Паўднёвай Карэі, куды ўцёк 3 гады таму. Агулам у свеце каронавірус выявілі ўжо больш як у 16 мільёнаў чалавек, а амаль 650 тысячаў памерлі ад наступстваў COVID-19. Лідарам і ў колькасці выяўленых заражэнняў і ў смяротных выніках застаюцца Злучаныя Штаты. У Беларусі паводле афіцыйных звестак цягам сотню выявілі 130 новых выпадкаў каронавіруса. Міністэрства аховы здароўя прызнала 4 новыя смерці ад COVID-19, а выздаравілі 333 асобы. Агулам жа за час пандэміі вылікаваліся амаль 60,5 тысяч асобаў. Дома добра, але варта і свет пабачыць, і ў розных месцах адпачыць. Аднак сёлета праз пандэмію шмат якія краіны для беларусаў закрытыя. Куды нас пускаюць? І ці не давядзецца пасля вяртання дамоў адбываць каранцін, якім пагражаў падарожнікам Лукашенка? Разбіраўся Мікола Дзямідаў. Другі месяц лета вось-вось скончыцца, а магчымасць адпачыць за мяжою ў беларусаў з'явілася адносна нядаўна. Асноўныя турыстычныя накірункі – Турцыя, Егіпет, Чарнагорыя ды Албанія. Пуцёўка на чалавека каштуе каля $450. Але як быць з каранцінам? Все 4 краіны, якія адкрытыя, все бескарантынныя. І там бескарантынныя, і па вяртанні. Беларусаў жа цікавяць туры не толькі ў вышэй згаданыя краіны, кажа адмыслоўца. Многие тэлефануюць, чакаюць, пакуль адкрыецца Евросоюз, напрыклад. Да? І там я хацеў бы, але я хацеў бы в Грецию, в Італію, і так далей. Як толькі адкроюцца межы, мы гатовыя. Такія таксама ёсць. Але на дадзены момант некаторыя задавальняюцца і тымі межамі, якія адчыненыя, і хацелі б палецець, каб лета ўсё ж такі адбылося. Без каранціну можна наведаць В'етнам, Кіпр, Кубу, Таіланд, Туніс, Сербію і шмат іншых краінаў. Мянчанка Ганна Перова ўжо адпачывала ў Сербіі гэтым летам, ды плануе ў жніўні вярнуцца туды яшчэ на тыдзень. С конца мая в Сербии вообще сняты все ограничения для белорусов. Туда можно приезжать и не отсиживать карантин, не проходить тест на коронавирус ни здесь, ни там. Днямі Александр Лукашенко, кажучы пра адпачынак за мяжою, папярэдзіў беларусаў пра 10-дзённы карантин за свой кошт пасля вяртання на радзіму. Але ці сапраўды ёсць такі карантин? На дадзены момант 10 дзён каранціну. Ёсць альбо карантин 14 дзён, ён датычыцца тых краінаў, якія лічацца небяспечнымі нашым Мінздравам, альбо увогуле няма каранціну для тых краінаў, якія лічацца адносна бяспечнымі. Да? Тыя краіны, якія мы адпраўляем, якія я назвала, яны все без каранціну. Тым не менш, паводле турагентаў, гэткая заява кіраўніка краіны можа напалохаць кліентаў. А мы вышли на вуліцы Горадні, каб запытацца, ці плануеце вы замежны адпачынак сёлета? Мы каждый год ездили, но в этом году не будем рисковать. Нет, не выехал. А причина? Ну, коронавирус может. В связи с коронавирусом этим, я думаю, там условия будут не очень хорошие. Почему нельзя 1 год отдохнуть у нас? Ну почему? Обязательно Египет, наша страна красивее. І ўсё ж, калі вы збіраецеся адпачываць за мяжой, не забудзьце ўзяць з сабою сродкі дэзінфекцыі і маскі. Масачны рэжым цяпер увялі ў той жа Чарнагорыі. Гэтак жа і ў Сербіі. За адсутнасць маскі ў транспарце альбо ў краме могуць пакараць штрафам. Мікола Дзімідаў, Белсад. Усё не так, як нам казалі. Сталіца Беларусі пачала будавацца не на Нямізе, а ў мястэчку Гарадзішча. І гэтаму ёсць доказы, пра які раскажуць і пакажуць у новаадкрытым прыватным музеі гісторыі сталіцы. У музеі-сядзібе Стары Менск пабывала Наста Кахановіч. Тут у вёсцы Гарадзішча ў 7 кіламетрах ад кальцавой дарогі ў 10 стагоддзі пачынаўся Менск. Але людзі жылі тут і раней, пра гэта сведчыць знойдзеная ў гэтых мясцінах кераміка. Ну прост тут пачыналася Менскае замчышча, горад плошчу ў 30 гектараў. У 1067 годзе горад спалілі, і будучая сталіца пачала развівацца ўжо на рацэ Няміга. Менск у 10 стагоддзі быў Нью-Йоркам. Это быў гандлёвы мегаполіс, куды ўсе імкнуліся на заробкі, дзе было лёгка знайсці сваё месца пад сонцам. Полацак быў Вашынгтонам, а Менск быў Нью-Йоркам. Там сядзеў князь з адміністрацыяй, а ўся дзвіжуха адбывалася тут. Як увогуле ствараўся гэты макет, як з'явілася ідэя?
Археолог Сергей Тарасов, які ёсць натхняльнікам і такім навуковым кіраўніком гэтага музея, ён паказаў мастаку рэстаўратару, дзе стаяла вежа, дзе якая была сценка, і мастак ужо ўвасобіў. І раскопкі паказалі, што хаты стаялі вельмі шчыльна, бо было прэстыжна жыць пад самым бокам у князя. Но мы знаходзім тут толькі кераміку, якая ляжыць пад нагамі. Вось у мяне стаіць такое вядзерца. Это просто дзеці на дне пясочніцы знаходзяць косткі тысячагадовыя, чарапкі тысячагадовыя, а ўсё астатняе, канешне, знаходзіць Акадэмія навук. Я сачу, каб тут не было чорных капальнікаў. У музеі паказаны адзін з самых вядомых эпізодаў жыцця Усяслава Чарадзея. Ягонае знаходжанне ў кіеўскай вязніцы. Полацкі князь дагэтуль застаецца адной з самых загадкавых фігураў беларускай гісторыі. І менавіта тут, у гарадзішчы, ён меў сваю рэзідэнцыю. Наста Каханович, Белсат. Яшчэ больш інфармацыі пра сённяшнія падзеі чытайце на нашай старонцы ў інтэрнэце, у нашых сацыяльных сетках, глядзіце на YouTube-канале Белсат Ньюс, а па тэлевізары праз спадарожнік і мабільны дадатак Смарт ТВ. Дзякуем, што вы з Белсатам. Зычу прыемнага вечара і ўдалага наступнага тыдня. Да сустрэчы!